Доброго дня, шановному панству. У які уже раз радий вас вітати на Літовському легіоні. Сьогодні ми з магістром Яном Лісом, дослідчиком літовської мови, уздимем такую усіх тривожачу тему літовської і жамойської мови у історії і сучасності. Доброго дня, пане магістру. Добрый день. Ну, напевно, одразу скажу пару слов таких уступних. Калі што скажу не так, то пан магістр мяне паправіць. З таго, што мне вядома, да пачатку 16 стагоддзя ні ў літоўскай манархіі, нідзе б яшчэ увогуле невядома ніводнага пісьмовага помніка, які б быў напісаны на балцкіх гаворках, ці то жамойцкай мовы, ці то літоўскай мовы. З таго, што мне яшчэ вядома, як пісаў прафесор Зінкевічус у 16-17 стагоддзях, вось якраз пасля ўзнікнення балцкага пісьменніцтва на тэрыторыі ўсходняй Прусіі і Вялікага княства Літоўскага, сфармавалася два такіх выгляды пісьмовай балцкай мовы. То бок гэта літоўская мова, якая адлюстроўвала, ну, як піша прафесор Зінкевічус, віленскі інтэрдыялект складалася як бы з гэтых гаворак, на заснаванні іх склалася. То бок гэта, па сутнасці, пісьмовая мова, склаўшаяся на заснаванні балцкіх гаворак балтамоўных жыхароў віленскага біскупства. І жамойцкая мова, сфармаваўшаяся на землях жамойцкага біскупства. Мы тут карту паставім. Жамойцкае біскупства было трошачкі большае, чым жамойцкае стараства ў Вялікім княстве Літоўскім. Яно ахоплівала яшчэ дадатково частку Упіцкага павету Троцкага ваяводства. І вось жамойцкая пісьмовая мова, такая вось, як мы яе ведаем 16-17 стагоддзя прынамсі, ну, то бок аўтары, які пісалі, пазначалі, што па-жамойцку, гэта значыць, ну, вось паводле прафесора Зінкевічуса, значыць на гаворках, на той мове, якая заснавана на гаворках парэчча Нявежы. То бок на захад ад Коўны, рака Нявежа і вось, ну, Кійданскі край, можна так сказаць. Вось, ну, гэта з таго, што як бы вядома мне, то бок гэта у літоўскай монархіі гэтыя дзве мовы, яны так даволі адрозніваліся, хаця і былі даволі роднасныя. І пазней, калі ўжо фармаваўся младалітоўскі нацыянальны рух, вельмі вялікая, агромністая проста колькасць менавіта пісьменнікаў, якія засноўвалі вось літаратурную літоўскую мову сучасную, так, яны паходзілі менавіта вось з земляў гэтага жамойцкага біскупства, з былых земляў, бо на той момант жамойцкае біскупства ўжо далёка на ўсход у адміністрацыйных межах ляжала. Гэта з таго, што як бы я ведаю, як бы калі штось не так сказаў, пан магістр няхай мяне паправіць. Так, трэба трошачкі тут удакладніць, бо калі мы кажам пра гісторыю менавіта пісьмовасці, так, на літоўскай мове, то традыцыйна, ну, яшчэ з часоў прафесора Зінкевічуса і яго такога опус магнум Літувіў калбос історыя, у дадзеным выпадку гэта да першых пісьмовых, як бы да першых друкаў том. Ёсць трэці том, які прысвечаны менавіта тэме ўжо в асноўным літоўскае пісьменніцтва, так. Зінкевічус выдзяляў тры асноўных варыянты літоўскай мовы пісьмовай. Першы з іх самы ранні, узнікшы ў ўсходняй Прусіі, гэта варыянт так званы заходні, вакарынес літуві рошамосес калбос варыянта, то бок заходні варыянт пісьмовай літоўскай мовы. Заснаваны, як бы, фактычна створаны ён Мартінасам Мажвідасам у 16 стагоддзі. Далей, пад уплывам вось гэтай пратэстанцкай хвалі друкавання, кнігадрукавання на нацыянальных розных мовах, у Вялікім княстве Літоўскім Кейданах узнікае цэнтр такі літоўскі, які пачынае кнігадрукаванне на сваім ужо сярэднім так званым варыянце, гэта назва сучасная, Відурінес, рошомосес літуві калбос варыянтас так званы.
Яго стваральнікамі можна лічыць такіх дзеячаў, як Даўгша Міколас і Петкевіч. Яны былі фактычна стваральнікамі гэтага такого варыянту, які быў прыстасаваны ўжо да гаворак, якія дамінавалі ў Вялікім княстве літоўскім. І далей самы позні варыянт, такі каталіцка-езуіцкі, гэта ўжо так званы ўсходні ретинец, рашомосус літуві колбос варыянта, то бок усходні варыянт пісьмовай літоўскай мовы, створаны ўжо ў 17 стагоддзі Константиносом Сірвідасом. І наступным, пасля смерці ўжо Сірвідаса, яго працу у гэтым кірунку працягваў таксама езуіт, рэлігійны дзеяч Ян Яхновіч альбо Йонас Яхнавічус. Калі мы кажам пра дыялектныя падзелы, бо сапраўды сярэдні варыянт, або гэта умоўна варыянт Даўгшы, людзі... Я казаў, вось мова жамойцкага біскупства, так? Жамойцкае біскупства. Тут таксама трэба удакладніць, што мова жамойцкае біскупства і само жамойцкае біскупства гэта не, так скажем, не этнаграфічная катэгорыя, а тэрытарыяльная. То бок там дамінавалі розныя, у розных мясцовасцях дамінавалі розныя гаворкі, таму і адносіць яго адназначна проста ўсіх яго жыхароў да носьбітаў жамойцкіх размаітых гаворак не зусім правільна. І гэта паказвае і дыялектны аналіз друкаў Даўгшы, па стілі Даўгшы, катэхізмаў, паказвае аналіз структуры гэтай мовы. Ужо ў 20 стагоддзі мовазнаўцы прыйшлі да высновы, што насамрэч, нягледзячы на тое, што сапраўды прыхаджане некаторых касцёлаў, калі ім зачытывалі тэксты, ці давалі іх проста напісаныя гэтым сярэднім так званым літоўскім варыянтам, яны сапраўды казалі, асабліва на Вільнюсе, што мы не разумеем па-жамойцку ёсць напісана, так? То бок гучалі такія фразы. І гэта, уласна, было штуршком да стварэння усходнелітоўскага варыянту, так? На якім ужо пазней пісаў Константинос Сірвідас. Аднак, ужо па сучаснай класіфікацыі мы бачым, што да, строга кажучы, жамойцкай мовы не адносяцца не толькі друкі Даўгшы, але нават Мажліц. Да той, што сёння выдзяляецца ў этнаграфічным рэгіёне. Так, па сучаснай класіфікацыі Мажлідас не пісаў на жамойцкім дыялекце чыстым наадварот. Там дамінавалі элементы, ўжо таксама па сучаснай класіфікацыі, так звана заходне-аўгштоцкай заходне-аўгштоцкага дыялекту, заходне-аўгштоцкай гаворкі, так? То бок там сустракаюцца, безумоўна, элементы жамойцкага дыялекту, некаторыя, там, напрыклад, рэдукцыя канчаткаў, там, ці скарочанне, напрыклад, класічныя прыклады жамойцкіх канчаткаў, там, адзіночнага ліку мужчынскага роду, гэта замена канчатку ас, напрыклад, вірас на вірс, так? Гучыць вельмі падобна да латышскай мовы, так? У латышскай мове канчатак мужчынскага роду «с». Але агульная структура усіх гэтых тэкстаў, яна ўся аўгштайцкая, ад Сірвіда да Мажліца. Проста, адпаведна, больш заходнія варыянты, яны бліжэй да умоўнай мовы Сувалкі, сучаснай, а усходнія бліжэй да таго, што мы ведаем сучаснай дзукі і усходняй аўгштоце. Таму, насамрэч, чыста з мовазнаўчага пункту гледжання, няма сэнсу вылучаць гэтыя сярэдні і заходні варыянты пісьмовай літоўскай мовы
як мову жамойскую. Вось. Хаця Але чыста гістарычна яны так падзяляліся самімі людзьмі ў 16-17 стагоддзі. так, але трэба сказаць, што ў тагачаснай свядомасці сапраўды было такое як бы, ну, частковае перакананне, што гэта нібы як бы мова жамойцкая. Тут ёсць супярэчнасць як бы спрыняцця тагачасных людзей і там, ну, навукова дыялектычна такого погляду на гэтае пытанне. Увогуле, як бы падзел насамрэч на дыялекты у літоўскай мове ён адбыўся не нашмат раней, чым паўставалі першыя гэтыя друкі на літоўскай. Ну, канешне, гэта адносна, але тым не менш мы можам сказаць, што, ну, зразумела, тут ні пра якую дакладнасць не ідзецца, бо мы не маем крыніц там до 16 стагоддзя, але, ну, закладаецца мовазнаўцамі, вучонымі, што літоўская мова пачала падзяляцца на два дыялекты прыкладна ў эпоху сярэднявечча. І такой першай рысай, якая адрознівала жамойцкія гаворкі ад аўгштоцкіх, быў такі гук «я», які у жамойцкіх гаворках перайшоў гук «э», што адпаведна ўжо мы бачым, напрыклад, у катэхізме Марціна Мажвідаса, калі там першае слова «бралей» замест «бролей», такога больш усходнелітоўскага, можна сказаць. То бок, потым гэтыя, як бы можна сказаць, рысы такія, якія адрозніваюць больш гэтыя гаворкі, яны пашыраліся, і ў сённяшняй класіфікацыі галоўным крытэрыем, які адрознівае жамойцкі дыялект ад аўгштоцкага, ёсць вымаўленне дыфтонгаў «о» і «е». «О» і «е». То бок, у жамойцкіх гаворках гэтыя дыфтонгі вымаўляюцца інакш, яны часткова монафтангізаваліся, то бок перайшлі в «о» і «э», напрыклад, у заходніх гаворках. У больш такім усходнім варыянце яны як бы перакуліліся, то бок замест «о» атрымалася «о». І таму жамойцкі дыялект падзяляецца на тры як бы падвіды такія. То бок гэта у нас паўднёва-жамойцкая гаворка, паўночная і заходняя. І ўласна гэтая вось заходні варыянт жамойцкай мовы, заходняя гаворка, яна найбольш адрозніваецца гістарычна ад усіх адменаў іншых літоўскай мовы. І есть гэты вось, што тычыцца там сучаснай нават жамойцкай свядомасці, яно ўсё як бы круціцца вакол вось гэта заходняга варыянту гэтага дыялекту, які насамрэч адрозніваецца ад літаратурнай літоўскай мовы, ну не толькі літаратурнай, любой дыялектнай нават, але не з прычыны таго, што гэтая мова, яна першасна жамойцкая, нейкая там захаваўшы нейкія структуры старажытныя, а наадварот, таму што гэта гістарычна, гэтая тэрыторыя, яна ўвогуле не адносілася да, скажем, калі мы бярем эпоху Вялікага княства літоўскага, асабліва перыяд яго фармавання, там 13 стагоддзе, скажем, 14, то гэтая тэрыторыя, ну, паводле ўсіх магчымых дадзеных, яна не належала да тэрыторыі пашырэння літоўскай мовы ў самым шырокім сэнсе. То бок, з улікам таго, што ўжо тады сфармаваліся жамайты як племя, гэтая тэрыторыя належала да куршаў і часткова земгалаў. І менавіта іх субстратам абумоўлены гэтыя вось асаблівыя рысы гэтых заходніх гаворак. Так? То бок, такая праўдзівая жамайце
паводле прынамсі мовазнаўцаў, гэта насамрэч менавіта Жамайція паўднёвая, то бок, скажам, гэта аколіцы вось горада Тельшэй, так, там, дзе нізіны. Вось ад чаго сфармаваўся этнонім, так, бо там нізіна. Часам кажуць, што якія нізіны, бо жамайцы там на халмах жывуць, гаворачы пра там аколіцы Клайпеды якой-небудзь, там Ніды і так далей. А справа ў тым, што гэтая назва яна ўзнікла акурат у нізінах, там, дзе знаходзіцца вось сучасныя ўжо перлічныя многарады Тельшэй, Расіней і так далей, часткова Шоулей, скажем, Шоулі. Вось, таму, скажем так, мы на ось тым, што сёння называецца жамойцкай мовай, не маем насамрэч пісьмовых крыніц. То бок, все, што мы ведаем, все, што друкавалася і пісалася ў Вялікім княстве літоўскім і ўсходняй Прусіі, гэта ўсё, безумоўна, было на падставе, ну, скажем так, літоўскіх, все ж таки, гаворак, не жамойцкіх. І насамрэч мы бачым, што гэтая вось адрознасць такая, якая часта вельмі акцэнтуецца некаторымі людзьмі, што вось гэта зусім некая іншая мова. Насамрэч мы выразна бачым, што жамойцкія гэтыя гаворкі там, дзе на іх не было ўплыву плямёнаў там заходнебалцкіх, як куршы, ці там, скажем, паўночна-балтскіх, як замгалы, то гэтыя гаворкі, яны, в прынцыпу, з'яўляюцца, ну, дыялектным варыянтам літоўскай мовы, такой звычайнай. Гэта не іншая нейкая там незразумелая, неінтэлігібельная мова для носьбітаў там, скажем, цэнтральна-літоўскіх гаворак. Што цікава тут для нас увогуле в этой всей гісторыі літоўскай мовы? Справа ў тым, што стваральнікі вось гэта усходняга варыянту літоўскай мовы фактычна паходзілі з тэрыторый, якія альбо непасрэдна прылягаюць да сучаснай літоўска-беларускай мяжы, альбо нават яе перасекаюць. Скажем так, ну, не падлягае сумневу тое, што, напрыклад, Константинос Сірвідас паходзіў з Віленшчыны, што, праўда, з заходніх яе з Віленшчыны. Дакладна невядома месца яго нараджэння, гэта толькі як бы вучоныя мовазнаўцы, яны высвятлялі яго як бы паходжанне, ну, канкрэтную мясцовасць, адкуль ён паходзіў, па мікраасаблівасцях яго мовы, дзе ўсё ж такі гэтыя дыялектныя гваровыя элементы праступалі праз яго асноўны тэкст. Мы бачым, што вось тут рысы там, ну, прыкладна гэта рэгіён. Такім чынам, як бы, мовазнаўцы усталілі, што хутчэй за ўсё ён паходзіў з заходніх аколіц Вільні. А вось яго вучань, што ўжо асабліва цікава, хаця мы разумеем, што насамрэч на гэтым канцэнтравацца асабліва не трэба, бо мы разумеем штучнасць гэта сучасных межаў, але тым не менш яго вучань Яхновіч паходзіў з усходніх аколіц Лідскага павету. То бок, прынцыпу, мова гэта Яхновіча, гэта ў пэўным сэнсе дэманстрацыя таго, як калісьці размаўлялі там, ну, прынамсі, на паўночна-заходняй градзеншчыне. А калі казаць больш так смела, то можна сказаць, што на большай частцы сучаснай Гродзенскай вобласці. Яго такі галоўны труд гэта Евангелія польскія і літоўскія, вось выдадзены ў дадзеным выпадку інстытутам літоўскай мовы. Структура тэкста выглядае вось наступным чынам. То бок, з аднаго боку у нас тэкст літоўскі, з іншага польскі. Як бы для адпаведна большай зразумеласці, калі хтосьці не ведае, можа, па-літоўску, напрыклад, ужо, ён мог прачытаць польскі тэкст, які проста ў наступным
як бы слупу ішоў паралельна, то бок там нават сказы яны ідуць вось радок у радок часцей за А, ўсё. гэта І 17 стагоддзе, так? так, гэта 17 стагоддзе, і гэта ўжо такі, можна сказаць, перыяд пачатак заняпаду. Это ўсходняя варыянту літоўскай мовы, бо, як мы ведаем з гісторыі, ён узнікае з такой, з гісторыі ўвогуле, з ужытку самай першай. Ось на ім перастаюць То бок гэта вось гэтыя балцкія гаворкі віленскага біскупства, так? Так, так, так. Літоўская мова. Не падаюць раней за ўсё, хаця мы ведаем з розных крыніц, што, напрыклад, на пачатку 17 стагоддзя яшчэ літоўскамоўныя там службы ў касцёлах, пэўныя там прамовы, яны мелі месца і дастаткова шырока, асабліва што касаецца вось касцёла Святого Яна, вакол якога і круцілася вся вось гэта, скажем так, віленская літоўшчына. І сам Сервік служыў в гэтым касцёле 10 гадоў. Ось, і як бы Зінкевічус таксама разважаў на тэму, наколькі мова Сервіда, яго родная мова, такая вось, якую ён прыняў ад сваіх бацькоў, да, наколькі яна змянілася ось цягам яго віленскага перыяда, калі ён служыў у касцёле і актыўна камунікаваў з носьбітамі розных гаворак віленшчыны, якія былі прыхажанамі гэта касцёлу. І таму паўставалі тэорыі паходжання вось гэта ўсходняя варыянт літоўскай мовы. Гэтаму я прысвяціў сваю магістэрскую працу. То бок тэорыі паходжання яны вельмі так адрозніваюць, яны такі супярэчлівыя. То бок адна тэорыя Зінкевічуса сцвярджае, што гэта мова Сервіда, яна была своеасаблівым віленскім койне, то бок такой мешанінай дзукійска-ўсходнеаўпштоцкіх гаворак, у выніку якой вось нарадзіўся гэты кампрамісны варыянт, які быў бы зразумелы найбольш шырокаму колу прыхаджанаў. То бок ён як бы сцвярджаў, што гэта мова такое сінтэтычнае паходжання, скажем так. У сваю чаргу Палёніс як бы раскрытыкаваў гэтую тэорыю. Вось, тым больш, што Зінкевічус яшчэ і сцвярджаў, што на Рада панов Понутаріба, гэта орган, як ён правильно называецца у нас? Паны Рада. Паны Рада, вось, паны Рада, так. На паны Радзе, паводле Зінкевічуса, нібы літоўскія шляхцічы, кожны гаварыў сваёй нейкай там гаворцы, так, і як бы яны падчас гэтых паседжанняў нібы сфармавалі нейкі там агульны стандарт мовы, які як бы ўключаў асаблівасці кожнай з прысутных гаворак. Секундочку, так зафіксуем для слухачатаў. Паводле прафесара Зінкевічуса тэорыі, значыць, вось гэты віленскі інтэрдыялект, так, мяшанка гэта, так, ён сфармаваўся на заснаванні вось гэтых, калі у Радзе паноў вышэйшыя баяры як бы яшчэ размаўлялі па-літоўску, то бок дзесьці яшчэ стагоддзя? Так, гэта як бы 16-17, канец 16, пачатак 17 стагоддзя. Вось, паводле яго тэорыі, так, гэта вось такая... Тут пан сам крытыкаваў гэту тэорыю, бо, наколькі мяне... Так, я так вядома, ў 16 стагоддзі ўжо літоўская мова канчаткова 100% у вышэйшых арыстакратычных колах ужо вымерла. Тым і справа. І на гэта звярнуў увагу акурат Йонас Палёніс, сказаўшы, што няма ніякіх дадзеных увогуле, ані сацыялінгвістычных, ані якіх коледжаў увогуле, які пацвярджалі, што ў той час шляхта, тым больш усходняя літоўская, могла просто вось так, сидячы на паны Радзе, там на нейкіх сеймах, размаўляць па-літоўску. Яны маглі, можа, некаторыя прадстаўнікі, безумоўна, паміж сабой там маглі,
штосьці абмеркаваць і так далей. Ну, каб гэта была такая мова, скажем, такая урадовая, якой яны карыстаюцца весь час, ну, гэта, скажем так, вельмі сумнеўна. І Палёніс, ну, так сказать, піку Зінкевічусу высунуў такую тэорыю про то, что все ж таки, я лічу, яна мае месца быць, что все ж таки основа гэтай мовы, яна гваровая, вось такая дыялектная, але тым не менш, вось для мяне, вывучаючы гэтай вось друкі Сірвіда, яго галоўнай працай з'яўляецца праца пунктай Сакіму, пункты Казань, там подвойная назва польско-литовская такая. Для мяне стало відавочным, што Сірвід, нягледзячы на тое, што ён у асноўным пісаў і карыстаўся тымі элементамі мовы, якія ён засвоіў з дзяцінства, все адно намагаўся стварыць варыянт мовы такой больш літаратурнай, інтэгруючы туды элементы розных усходнелітоўскіх гаворак. Гэта ж мы не можам сказаць пра яго наступніка Яхновіча, які, рэдагуючы другую частку пункты Казань, вельмі моцна адрэдагаваў гэту мову на выразны усходнелітоўскі, усходнеаўштоцкі манер. Трэба тут дадаць, што ў сучаснай класіфікацыі гаворкі літоўскія, аўштоцкія гаворкі падзяляюцца на тры часткі, тры асноўныя часткі. Гэта усходняаўштоцкая, уласна, дзукійская і заходняаўштоцкая. То бок, дзукійскія гаворкі пачынаюцца прыкладна, вось калі мы глядзім ад Вільні, так, то гэта на поўдзень ці на паўднёвы захад прыкладна кіламетраў 30, і ўжо пачынаюцца як бы у нас дзукійскія гэтыя гаворкі, якія характарызуюцца, як гэта чуваць з назвы, дзэканнем, то бок пераходам т і д, ц і дз. Гэта галоўная асаблівасць гэтых дзукійскіх гаворак. Хаця трэба сказаць, што элементы гэтага дзукавання, яны прысутнічаюць все адно і ў гаворках ваколіцу Вільні, і вельмі шырока былі распаўсюджаныя ў гэтых літоўскамоўных выспах на тэрыторыі Беларусі, вось, якія часткова адносяцца цалкам да дзукійскага говору, а часткова да говору усходнеаўштоцкага. І калі, напрыклад, у Сірвіда мы не бачым ніводнага прыкладу так званага цыкування, то ў Яхновічуса яно хоць і на маргінесе, але сустракаецца. То бок мы можам сказаць, што усходнелітоўскі гэты варыянт пісьмовай мовы, ён цягам свайго развіцця ён прыйшоў да большай дыялектнасці, скажем так, і набыў больш усходніх рысаў, чым было першапачаткова. Але што яшчэ цікава, гаворачы пра менавіта ўсходні варыянт, гэта тое, што насамрэч на ім узніклі першыя арыгінальныя літоўскія тэксты, не пераклады. То бок праца Сірвіда «Пункты Казань» яна з'яўляецца першым тэкстам, напісаным першапачаткова на літоўскай мове. Гэта не быў пераклад. То бок усе іншыя там друкі, скажам, і сярэднялітоўскага, і заходнялітоўскага варыянту былі перакладамі з нямецкай, польскай мовы, магчыма, дзесьці з лаціны. Бо тут таксама асобнае пытанне, з чаго быў пераклад, бо гэта пытанне відавочнае. То бок не заўсёды мы ведаем, з якой мовы перакладаў той ці іншы аўтар. Высокая верагоднасць, што, напрыклад, Марціна Смажвідас ён перакладаў з польскай мовы катэхізм,
Але што да рэшты, то часам узнікаюць пэўныя сумневы. А вось Сірвет напісаў свой опус магнум уже ў арыгінале на літоўскай мове і толькі пасля перакладаў таксама самастойна на мову польскую. Мы бачым у яго вялікую колькасць неолагізмаў. То бок, калі кажуць пра Йонаса Яблонскіса, што ён вельмі шмат чаго змяніў, насамрэч літоўская такая, можна сказаць, пурыстычная школа бярэ свой пачатак ужо з 17 стагоддзя, бо Сірвет стварыў цэлы шэраг сучасных тэрмінаў у літоўскай мове, якіх да гэтага не існавала. Ён пазбегаў запазычанняў з мовы польскай, з мовы рускай, ён стараўся мову зрабіць такой чыстай, скажем так. Хаця, канешне, там прысутнічаюць і традыцыйныя на той момант, асабліва для сакральнай сферы запазычанні, такія як душа, напрыклад, душа, так, і шэраг іншых. Але агулам можна сказаць, што мова Сірведа, яна дастаткова у значнай ступені пазбаўлена такіх вось брутальных запазычанняў, якія мы ведаем ужо ў друках 18-19 стагоддзя. І трэба тут заўважыць, што Сірвет, апроч гэтай сваёй філасафічнай працы, выдаў яшчэ і слоўнік літоўскай мовы, які быў фактычна самай галоўнай крыніцай літоўскай лексікі аж да сярэдзіны 19 стагоддзя. То бок гэты слоўнік актыўна выкарыстоўваўся літоўскімі дзеячамі ўжо так звана новалітоўскага руху. А ці мог бы пан зараз больш засяродзіцца вось на гэтым менавіта на вось гэтай пісьмовай мове літоўскай віленскага біскупства? Значыцца, вяртаючыся да тэмы вось гэта ўсходнелітоўскага варыянту, тут трэба адзначыць вялікую яго вартасць для нас, як ўсё ж такі ураджэнцаў, гаворачы гістарычнымі тэрмінамі так усходняй Літвы, таму што ён меў вялікі распаўсюд, не непасрэдна, безумоўна, та мова, на якой пісалі і Сірвет, і Яктавічус, але тыя, скажем так, субстратныя гаворкі, на падставе якіх гэтая мова сфармавалася. Гаворачы пра, напрыклад, Евангелі польскія і літэўскія, трэба падкрэсліць, што сам аўтар, то бок Яхновіч-Якнавічус, паходзіў паводле версіі шэрагу даследчыкаў дыялекталогіі з усходніх аколіц лідскага павету. То бок можна сказаць, што ён у пэўным сэнсе праз свае друкі закансерваваў асаблівасці мовы, скажем так, літчыны і агулам паўночнай гарадзеншчыны, што для нас мае вялікае значэнне. Бо часта можна пачуць, што вось так у нас жылі балты, але яны не тыя, што там, а там не тыя, што тут, і так далей. То бок людзі нацягваюць нацыянальныя нейкія граніцы на структуры, якія да іх прынцыпова не могуць мець ніякае дачынення. То бок сучасная беларуска-літоўская мяжа там ўзнікла ў 20 стагоддзі. Пра што можна гаварыць увогуле, які там у вас, у іх, гэта абсурднае разважанне, і мы ведаем, што з тэрыторыі Віленшчыны, прынамсі, на тэрыторыю сучаснай Беларусі праходзіў дыялектны кантынуум. То бок нічога там не перарывалася нідзе і так далей. То бок так, ужо цягам там часу ўжо на цалкам літоўскамоўным абшары фармавалася пэўная цераспалосіца такая, то бок гаворкі беларуска-польскія, літоўскія і так далей. Потым Прашу прабачэння, а поўная такая, амаль поўная славянізацыя віленскага радзенскага краю, гэта дзесьці так 19-е толькі стагоддзя, так? У 19 стагоддзе такая славянізацыя, можна сказаць, паланізацыя і такая руса-беларусізацыя
закранула уже и, скажем так, селянские варствы, колонизация массово закранула, и мы можем сказать так, что это 19 стагоддзя, а у выпадку из этих белорусских так званых высп умовных, это ввогуле прыкладна сярэдзіна там 60-х годов 20-го стагоддзя, то бок яшчэ мы выразна бачым, что там Дятлова, тым же на Градзеншчыне, на іншым баку Нёмана, дарэчы, недалёка ад Ваўкавыска захоўваліся літоўскія гаворкі. Што цікава, менавіта вось дзятлаўскія гаворкі адносяцца да заходнеаўштоцкага дыялекту. Яны не дзукійскія, ўвогуле не ўсходнелітоўскія. Ось, ёсць версія, што яны ўзніклі там ліку на звязкам субстраце, там нейкім. Але ну, факт застаецца фактам, што гэта такі выразна адрозная такая выспа на тэрыторыі Беларусі. Так от, вяртаючыся да ўвогуле значэння усходнелітоўскіх, усходнеаўштоцкіх гаворак для ураджэнцаў, скажем так, Градзеншчыны і ўвогуле, можна сказаць, усяго ўсёй тэрыторыі сучаснай Беларусі, тым, што яе аўтар паходзіў прынцыпу з тэрыторыі, якая ўжо ў 19 стагоддзі там на карце Карска была включена да тэрыторыі пашырэння ўжо беларускіх гаворак, то бок гэтай беларускія гаворкі без всялякага сумневу сфармаваліся на субстраце ранейшых літоўскіх дыялектаў, і гэта мы бачым у лексіцы, бачым у граматычных некаторых структурах, і все як бы айцы, заснавальнікі, кажуць, што мы ведаем як беларуская мова, яны паходзяць прынцыпу з тога абшару. І што тычыцца значэння для гістарычнай Літвы, яно таксама ёсць. Бо вось тыя асаблівасці, якія мы бачым, асабліва ў друках Якнавічуса, а гэта наше классичное завужение дифтонгов, то бок у нас сходняя и заходняя аўштота адрозніваюцца вымовай дифтонгов. Ам, ан, эм, эн. Гэта класічныя як бы дифтонгі літоўскай мовы, якія адрозніваюць гаворкі ўнутры аўштайтыцкага дыялекту, які падзяляецца на тры часткі: заходнюю, паўднёвую і ўсходнюю. І вось гэтая асаблівасць, так званое завужение дифтонгов, то бок ан ператвараецца в ун. Жасис стае жусис. Антрас стае унтрас. І так далей. Гэта, безумоўна, інавацыя, у пэўнай ступені пазнейшая. То бок, тут мы можам сказаць, што заходнеаўштоцкія гаворкі захавалі больш архаічныя, скажем так, структуры, яны просто, это больш закансерваваная, скажем так, такая першалітоўская, можна сказаць, мова. Але мы бачым, што ўжо ў 13 стагоддзі прыватнасці ў дамове з галіцка-валынскім княствам мы якія формы бачым імёнаў? Даўспрунг мы бачым, так? То бок мы бачым, што у корані гэтага імя ўжо адбылося завужэнне дифтонгу. То бок павінна было быць даўспранг? Даўспрангас, так, ну, альбо даўспранг. То бок мы... А мы маем таго гэтага кунігаса даўспрунг, ну так. Даўспрунг, то бок гэта гаворыць пра тое, што ўжо ў 13 стагоддзі гэтыя вось баяры шляхцічы, так, былі носьбітамі гэтых вось усходнелітоўскіх гаворак, так, на самым раннім этапе. Але вось у гэтым сэнсе, ну, калі мы кажам пра нейкую там пераемнасць, так, монакультурную ад раннелітоўскіх кунігасаў, то яна ў тым ліку і у гэтых вось моўных асаблівасцях, якія на трупах ужо там 17 стагоддзя, і якія насамрэч захоўваліся там і на тэрыторыі Беларусі, і на тэрыторыі Літвы сучаснай, так, вельмі доўгі час, і на тэрыторыі Літвы, ну, часткова у пэўным сэнсе дагэтуль прысутнічаюць. То бок, у пэўным сэнсе ключ да таких балцкіх субстратных гаворак на тэрыторыі сучаснай Беларусі
гэта менавіта сходне-алштоцкі дыялект і адпаведна тыя пісьмовыя крыніцы, якія мы маем вось за 17 стагоддзя. Апроч Сірвіда і Яхновіча, канешне, ёсць яшчэ там шэраг пэўных больш дробных друкаў, напрыклад, катэхізм Ледесмы, так званы, ён таксама быў перакладзены на варыянт сходне-літоўскі. Напрыклад, калі мы глядзім на структуру тэксту і Сірвіда, і асабліва гэта у Яхновіча праяўляецца, то мы бачым, што рэдактура праводзілася не толькі тымі аўтарамі, чые прозвішчы мы ведаем. То мы бачым, што нейкі чалавек, які паходзіў трохі з іншай гаворкі, ён вельмі актыўна вмешваўся, значыцца, ў рэдактуру тэксту. Дакладней, не вмешваўся не кавалкамі, а не асобнымі словамі, скажам, а такімі вялікімі часткамі. То бок, напрыклад, класічны такі прыклад – гэта 7 апошніх Евангелій з вось гэтай працы Евангелія польскія і літэўскія. Там мы бачым такія выразныя асаблівасці, якія не ўласцівыя не Сірвіду, ну які, зразумела, памёр з натуральных прычынаў, не мог нічога там рэдагаваць, а не асноўнаму аўтару Яхновічу. То бок там, скажем так, бралі ўдзел і іншыя нейкія невядомыя нам людзі, ну, напэўна, з нейкіх езуіцкіх колаў, то бок бліжэйшыя нейкія там аднадумцы, паплечнікі, скажем так, гэтых вось аўтараў, якія займаліся літоўскім кнігадрукаваннем. Дзякуй вялікі, пане магістру. Ну, тады нам, в прынцыпе, на гэтым можна скончваць. Вось такі кароткі выклад шеститомніка професора Зінкявічуса з некаторымі яшчэ удакладненнямі і сумненнямі. Дзякуй вялікі нашим слухачам і гледачам за тое, што былі з намі. Не развітваемся.